Як жаданы Хрыстус, нам на свет прыходзіць. Ноч у ясным ззянні на зямлю сыходзіць. Цешацца ўсе анёлы, да нябёс іх спеў вясёлы. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Касцёл сёння ўспамінае святых Цімафея і Ціта, біскупаў. Праз іх заступніцтва будзем прасіць Пана Бога ў нашых інтэнцыях. У асаблівы спосаб я малюся ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя перад святой Імшою, таксама ў тых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца, з якімі прыходзім на гэтую святую Імшу, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Перапросім за нашы грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты адарыў апостальскімі цнотамі святых Цімафея і Ціта. Учыні праз іх заступніцтва, каб, жывучы на гэтым свеце ў святасці і праўдзе, мы маглі дайсці да нябеснай Айчыны. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Цімафея. Павел, з волі Божай, апостал Езуса Хрыста, згодна з абяцаннем жыцця ў Хрысце Езусе, Цімафею, умілаванаму сыну, ласка, міласэрнне, спакой ад Бога Айца і Хрыста Езуса, нашага Пана. Калі я няспынна ўспамінаю пра цябе ў сваіх малітвах удзень і ўначы, я ўдзячны Богу, якому на ўзор продкаў служу з чыстым сумленнем. Узгадваючы пра твае слёзы, я прагну ўбачыць цябе, каб напоўніцца радасцю, калі ўспамінаю пра тваю некрывадушную веру, якая спярша жыла ў тваёй бабулі Лаідзе і ў тваёй маці Эўніцы. Я перакананы, што яна жыве таксама ў табе. З гэтай прычыны нагадваю табе, каб ты распальваў дар Божы, які ёсць у табе праз ускладанне маіх рук. Таму што Бог не даў нам духа баязні, але сілы, любові і разважнасці. Дык не саромейся сведчання нашага Пана, ні мяне, вязня ягонага, але далучыся да цярпення дзеля Евангелля паводле моцы Бога. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Спявайце Пану новую песню, спявай Пану, уся зямля, спявайце Пану, слаўце Ягонае імя. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Абвяшчайце з дня ў дзень Яго збаўлення, апавядайце між плямёнамі пра славу Пана. Паміж усімі народамі пра цуды Ягоныя. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Аддайце Пану плямёны народаў, аддайце Пану славу і моц. Аддайце Пану славу дзеля імя Ягонага. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Алелуя, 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 Алелуя. Пан намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным. Алелуя, Алелуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Пане. У той час Пан прызначыў 72 іншых вучняў і паслаў іх па двое перад сабой у кожны горад і месца, куды сам хацеў ісці, і сказаў ім: «Жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала. Таму прасіце Гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандалаў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце: „Спакой гэтаму даму“. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не прыходзьце з дому да дому. Калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ім хворых, і кажыце ім: „Наблізілася да вас Валадарства Божае“. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Трывае надаль у тыдні Божага Слова, над якім Божым Словам мы пахіляемся. І сёння Касцёл нам дае двух людзей, для которых гэтае слово было ў асаблівы спосаб напісанае. Бо святы Павел, апостал, напісаў пасланне. Адно пасланне было да Цімафея, дакладна, напісаў два паслання Цімафея, і таксама адно пасланне для Ціта, які мы сёння ўспамінаем, біскупаў Цімафея і Ціта. Што цікавага ён да іх напісаў на сённяшні дзень, што мы прачыталі? «Калі успамінаю пра тваю некрывадушную веру». Святы Павел вельмі моцна быў затурбованы справамі веры Цімафея, бо ён быў адказны, бо святы Павел таксама скажа, што я быў цябе, я цябе навучаў, але чаму ты часамі адходзіш ад таго, што атрымаў ад мяне? І поэтому піша пасланне для Цімафея і яму пробуе даць якісь вызначэння шляху дарогі. Таксама в гэтым ёсць Слова Божае, якое мы сёння, можа, самі чуем, яно хоча нам даць якісьці ключ для развязання нашых спраў жыццёвых. Мы можам гэты ключ паняць, а можам яго і адлажыць на сторону. Таксама для святога, прабачце, для Ціта Павел таксама піша у сваём пасланні, што сапраўднаму сыну супольнай веры, так яго называе, бо мы хочам вытлумачыць, што адна вера і адна лучнасць нас усіх злучае. І гэта ўсё адбываецца ў сённяшняй Евангеліі, што было, калі Ісус Хрыстос пасылае, гаворыць: «Ідзіце і абвяшчайце добрую навіну. І дзякуйце Пану Богу за тое, што Бог даў вам Духа Святога, дзякуючы якому вы можаце гэтае слова вытлумачыць, і дзякуючы якому гэтае слова можаце перадаць камусьці другому». Я так сабе задумаюся, калі б, напрыклад, што-небудзь адбывалася у парафіі, штосьці вельмі важнае, такі там, суперсвятар бы прыехаў, альбо супербіскуп якісь там, і трэба было бы зарганізаваць спатканне. Можна было б гэта нагносніць у медыях, можна было бы, напрыклад, гаварыць гэта ў аб'явах, хтосьці бы гэта пачуў, але хто бы найболей быў бы такім, хто бы працягнуў кагосьці другого? Ну, мы маглі бы камусьці знаёмым сказаць, ведаеш, што там у парафіі будзе адбывацца штосьці, прыязджае там супербіскуп, суперрэкалекцыі будуць якісь, хайце паглядзім, што з таго будзе. То хто з'яўляецца, хто абвяшчае Божае Слова? Ну, чалавек, бліжні, які хоча кагосьці заінтарэсаваць, хоча камусьці паказаць, што ёсць штосьці мацнейшае, штосьці лепшае. І Павел гэтым з'яўляецца, але Павел яшчэ, кроме гэтага, што ён з'яўляецца гэтым, ён яшчэ паслугоўваецца людзьмі, для якіх піша гэтае пасланне. І адным з пасланняў, якое напісана для нас, это і ёсць Біблія. Яна напісана не святым Павлом, а напісана Панам Богам для кожнага з нас. І мы гэтае пасланне можам прыняць, можам яго адкінуць, а можам таксама яго пакахаць. Наблізілася да вас валадарства Божае, і ўсё гэта ёсць, уся гаворка у цэлым Святом Пісанні. Але гэта валадарства Божае не наблізілася, каб нас настрашыць, напугаць, што мы не збавімся, калі не паверым. Не, каб проста Богу залежыць на нашай любові да Яго. Ён нас кахае, гэтую любоў хоча нам паказаць, што я гэта ўсё чыню з любові да вас. Бо каб мне не залежала на вас, то я бы за кожны грэх ваш караў бы вас вельмі моцнай карай. А Бог не карае нас за грахі. А Бог пробуе нас выцягнуць на розныя спосабы з нашых дрэнных паступкаў і з нашых занедбанняў. Поэтому маем дзякаваць Пану Богу за тое, што Бог нам даў Святое Пісанне. Дзякаваць Пану Богу за тое, што Бог нам дае такіх людзей, которые могуць нам вытлумачыць. Дзякаваць Пану Богу за тое, што мы ўмеем чытаць, што мы маем у хаце таксама Святое Пісанне, што можам яго адчыніць і можа перапрасіць, што мы не адчыняем гэта Святое Пісанне. Можа, адзін раз некаторыя з нас могуць дастаць гэта Святое Пісанне, як ксёндз прыйдзе пакалядзе. То добра было, каб лежала на стале, бо прыпадкова тады адкрыем, прачытаем штось і скажам: «А, гэтага мы яшчэ не чулі». А хоць гэтага мы чытаем кожны дзень у касцеле. Можа быць і такое. Можа быць такое, што вельмі знаныя словы скажам: «Першы раз я іх чую, ніколі мы такога не чулі». Але, аднака, маем даверыцца Пану Богу, бо кожнае Божае Слова, якое гучыць у нашых вушах, каб яно таксама прагучала у нашым сэрцы. Пане Божа, заплаці. Праз заступніцтва святых Цімафея і Ціта біскупаў, якія прысвяцілі сваё жыццё прапаведаванню Хрыстовага Евангелля, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб у лучаснасці са сваімі пастырамі былі паслухмяныя вучэнню Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў, каб сваім жыццём сведчылі пра святасць Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пакліканых да службы Божай, каб яны жылі згодна з Евангеллем і былі святлом для свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы Азіі і Бліжняга Усходу, каб яны шчыра імкнуліся да згоды, любові і спакою на сваіх землях. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы ў штодзённым жыцці сведчылі аб нашай прыналежнасці да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаны, і спявана святая Імша, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, нашы малітвы і ўчыні, каб мы былі верныя Евангеллю і з даверам чакалі выканання Тваіх абяцанняў праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Наш Пан нябесны з намі жыве, Ён сумным надзею і радасць дае, пакорна сыходзіць да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан добры пастыр, прытулак слабым, дае міласціва ў сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш боль. І сум разганяе надзеі святло. Маліцеся, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, прымі дары Твайго народа, прынесеныя ў дзень святых біскупаў Цімафея і Ціта, і ачысці нашы сэрцы, каб гэтая ахвяра была даспадобы праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану святым Цімафею і Ціту, якіх Ты даў як адданых пастараў для Твайго народа. Прыкладам як іх пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, іх словамі нас павучаеш, а праз іх заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары рабоў Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і звёртваўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, Хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, анёламі, са святымі біскупамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усякага злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Віфлеемска над зямлёю ззяе, радасную вестку людзям абвяшчае. Не спі, не абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Кроме ласкі Божай на зямлю праліся, каб табе даць шчасце, Збаўца нарадзіўся. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Даже не спазніся, прывітаць дзіцята, да жыцця ачніся, Беларусі, брата. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Молімся. Пане наш Божа, няхай прыняты намі Найсвяцейшы Сакрамант умацуе нас у веры, якую абвяшчалі апосталы і якую аддана ахоўвалі святыя Цімафей і Ціт, біскупы, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Заўсёды пахвалёны. Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт. Навенна перад святам успамінам благаслаўлёнага. Браніслава Маркевіча, дзень шосты. Ахвяруем у інтэнцыі з падзякай Пану Богу за стагоддзе зацвярджэння кангрэгацыі кананічнай святога Міхала Арханёла з просьбай аб новых святых пакліканнях да службы святарскай, законнай і місійнай. Кір'е элейсон. Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас. Святы Арханёле Міхале. Маліся за нас. Святы Анёле Ахоўніку. Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч. Маліся за нас. Заснавальнік міхаліцкіх супольнасцяў. Маліся за нас. Сапраўдны шанавальнік анёлаў і святых. Маліся за нас. Узор святасці і самаадданасці. Маліся за нас. Перліна пакоры. Маліся за нас. Прыхільнік малітвы. Маліся за нас. Шанавальнік Эўхарыстыі. Маліся за нас. Адданы беззаганнай Маці. Маліся за нас. Апостал дабрыні. Маліся за нас. Прапаведнік міласэрнасці. Маліся за нас. Прыклад сціпласці і працы. Маліся за нас. Узор цярплівасці. Маліся за нас. Выхавацель дзяцей і моладзі. Маліся за нас. Суцяшальнік пагарджаных. Маліся за нас. Пастыр самотных. Маліся за нас. Заклапочаны справамі Айчыны. Маліся за нас. Каб мы ўзрасталі ў веры, надзеі і любові. Маліся за нас. Каб мы змагаліся за збаўленне душаў у бяскроўным баі. Маліся за нас. Каб мы ўмелі прыносіць сябе ў ахвяру. Маліся за нас. Каб мы перамагалі асабістыя, нацыянальныя і грамадскія заганы і залежнасці. Маліся за нас. Каб мы ўдасканальваліся ў цноце пакоры і паслухмянасці. Маліся за нас. Каб мы вызначаліся чуласцю сэрца. Маліся за нас. Каб мы баранілі самасвядомасці нашага народа. Маліся за нас. Каб мы былі верныя Богу і Касцёлу. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Благаслаўлёны Браніслаў прысвяціў усё жыццё служэнню дзецям і заслужыў вянец хвалы і вышыняў неба. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты дазваляеш людзям быць прыладаю Тваёй невычарпальнай дабрыні. Учыні, каб па прыкладзе благаслаўлёнага Браніслава мы верна служылі Табе і ўсім сэрцам былі адданыя справе збаўлення людскіх душаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Усемагутны вечны Божа, які ўчыніў людзей прыладаю Тваёй бясконцай дабрыні, з пакорай Цябе просім аб кананізацыі слугі Твайго благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, святара, у яго клопаце за збаўленне бліжніх, асабліва пакінутых дзяцей. Праз яго заступніцтва адары нас ласкаю, аб якой цяпер у цішыні сэрца кожны з нас просіць. А аб якой мы, не вартыя, просім. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Будзь праслаўлёны, усемагутны Божа, за дар абрання благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча. Праз яго Ты паказаў нам шляхі Тваіх прагненняў да кожнага з нас, асабліва вялікую любоў да кожнага чалавека. Дазволь нам, Божа, што звернемся да Цябе словамі, якімі маліўся благаслаўлёны Браніслаў. Дзякуй Табе. Ойча, Бог усемагутны, што дзеля мяне Сына Свайго Адзінароднага спаслаў на зямлю, які цярпеў за мяне такія цяжкія мукі, і каб да Цябе маліўся за мяне. Амэн. Памолімся ў інтэнцыі святароў, братоў і сясцёр з супольнасці святога Арханёла Міхала, каб былі вернымі духоўнай ідэі свайго заснавальніка. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддай. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голад, вайны і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таксама праз заступніцтва святога Арханёла Міхала хочам маліцца ва ўсіх інтэнцыях, якіх была справаваная святая Імша. Святы Арханёле Міхале, наш магутны заступнік перад Богам, мы шчыра дзякуем Табе за ўсе атрыманыя дабрадзействы і просім аб новых з даверам і жывою надзеяй. Ты наш апякун і памочнік. Спадзяемся на Тваю магутнасць, дабрыню і надзвычайную гатоўнасць падтрымліваць нас. Выслухай нашыя просьбы і прыйдзі нам на дапамогу, калі мы будзем моцна прасіць Цябе і няспынна ўсклікаць: заступіся за нас перад Богам. Арханёле Божы, заступіся за нас перад Богам. Цудзе стварэння, заступіся за нас перад Богам. Князю найлепшы, заступіся за нас перад Богам. Абаронца законаў Бога Стварыцеля, заступіся за нас перад Богам. Аднаўляльнік Божага ладу, заступіся за нас перад Богам. Даверны Пана, заступіся за нас перад Богам. Першы ўшанавальнік Бога чалавека, Заступіся за нас перад Богам. Харунжы Святога Крыжа, Заступіся за нас перад Богам. Рыцар Богарадзіцы, Заступіся за нас перад Богам. Кіраўнік нябеснага двара, Заступіся за нас перад Богам. Гетман анёльскіх атрадаў, Заступіся за нас перад Богам. Меч, які карае збунтаваных духаў, Заступіся за нас перад Богам. Адвечны праціўнік. сатаны. Заступіся за нас перад Богам. Шанавальнік праўды і пакоры. Заступіся за нас перад Богам. Прыклад кантэмпляцыі Бога. Заступіся за нас перад Богам. Узор малітвы і ахвяры. Заступіся за нас перад Богам. Вясёлка сярод буры спакусаў. Заступіся за нас перад Богам. Апякун паміраючых. Заступіся за нас перад Богам. Добразычлівы вернік заслугаў. Заступіся за нас перад Богам. Прадвеснік збаўлення. Заступіся за нас перад Богам. Памочнік душаў чысцовых. Заступіся за нас перад Богам. Праваднік душаў на шляху да неба. Заступіся за нас перад Богам. Анёл-ахоўнік Касцёла. Заступіся за нас перад Богам. Апякун Хрыстовых намеснікаў. Заступіся за нас перад Богам. Абаронца сталіцы хрысціянства. Заступіся за нас перад Богам. Апора каталіцкіх місіянераў. Заступіся за нас перад Богам. Дух, які служыць усім. Заступіся за нас перад Богам. Выратавальнік з няволі. Заступіся за нас перад Богам. Слаўны цудатворца. Заступіся за нас перад Богам. Молімся. Волат нябёсаў і найлепшы абаронца душаў. Мы чакаем благаслаўлёнага плёну Твайго заступніцтва за нас і за ўсіх тых, каго Ты хочаш адарыць ласкамі. Няхай нашыя супольныя просьбы за кожнага з нас, за нашыя сем'і і парафіі, за ўсе супольнасці, народы і ўвесь святы Касцёл стануць крыніцай Божага благаслаўлення на векі вечныя. Амэн. Малітва для святога Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і звёртвыхпаўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абаронай. Князю войскаў нябесных, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: «Хто ж, калі не Бог?» Амэн. Таямніцу сакрамэнта. Узмацняй нашы ўсе, траціць моц старое Божа, новы запавет. Што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвалу, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас ад Дзевы Марыі, быў замучаны на крыжы і прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакрамэнце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Божай Маці, О хлебе наш жывы, у сакрамэнце, слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце, слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце, о хлебе наш жывы, у сакрамэнце. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хвалі, моцаю Божай зло.